Ці сапраўды Беларусь краіна скарбаў, і недзе бачылі інфармацыю, што у беларускай зямлі, нават у беларускай, на беларускай, іх больш, чым у краінах Еўропы і ў суседзяў. Беларусь краіна скарбаў, але як і краіна замкаў, не добрага жыцця. Таму што кожны скарб это, каб вы разумелі, трагедыя чалавека, які за ім не прыйшоў, не вярнуўся і яго не забраў. Таму што скарб это што? В большасці выпадкаў это дэпазіт. Гэты дэпазіт паклаў, і ты з разлікам Схаваў, нешта схаваў. і на тое, каб вярнуцца і яго забраць. І па нейкай прычыне ты альбо памёр, ты альбо трапіў у палон, у рабства, кудысьці цябе ўвялі, і ты не змог яго забраць, і, магчыма, ты апошнія гады жыцця дажываў і марыў, як ты вернешся, і так і не вярнуўся. Таму кожны раз гэта нейкая бяда нейкага канкрэтнага чалавека. Ну і яшчэ ў выпадку Беларусі, чаму шмат скарбаў, таму што шмат войнаў. Культура скарба у нас пачалася такая вот як масавая з'ява з 17 стагоддзя. Это вот невядомая вайна з Расіяй, калі загінуў, з Масковіяй, калі загінуў кожны другі беларус. І проста ўявіць сабе, што тварылася ў галавах у людзей. Тыя грошы, якія ты в тэорыі мог кудысьці інвеставаць, дакупіць сабе зямлі, збудаваць млын, купіць яшчэ адзін дом, ты проста закапаў у зямлю. Ты іх выняў з эканомікі. Вось. І таму што ты для себя сярэдовішча вакол агрэсіўнае, ты не верыш дзяржаўным інстытутам, ты не верыш у заўтрашні дзень, ты жывеш сённяшнім днём, і на ўсялякі выпадак все, што ты сабраў, ты закапаў. А улічваючы тое, мне падаецца, улічваючы тое, што Беларусь знаходзіцца на скрыжаванні шляхоў, то кожны некалькі дзесяткаў год, мабыць, нешта адбываецца такое, войны, рэвалюцыі, і ўсё гэта хаваецца ў зямлю. Ну, самая вядомая гісторыя пра скарбы, которую ведае просто кожны, это нават не выспа скарбаў там, с Флінтам і так далей. Это 12 стульев Ільф Петров. Это ж таксама гісторыя пра скарбы. Але в гумарыстычнай, там же у чым сэнс, у гумарыстычнай форме пісьменнікі перадалі зноў жа трагедыю пакалення, вот, которое было выкрэслена з жыцця пасля 1917 года, дзякуючы бальшавікам. Так званыя бывшыя людзі, то бок інтэлігенцыя, дваряне і так далей. То бок там это все переведено ў гумар, але гэта ж трагедыя людзей, которые не змаглі скарыстацца сваімі камешкамі, кудысьці іх вкласці, інвеставаць. І чым гісторыя сканчаецца, в чым мараль? В тым, што дзяржава это все забірае сабе, левіафан гэты, і это все народнае, значыць, дзяржаўнае. А чалавек не мае права на грошы. Дарэчы, скарбы гэта ж не толькі пра тое, што мы кажам пра грошы нейкія, таксама людзі ў час там раскулачвання таксама і зерне, і усялякія там і мяса, і алей, усё гэта таксама мела выгляд скарбу. Безумоўна, это могут скарб, гэта в большасці выпадкаў, ну, як нам падаецца, драгметал, то бок срэбра, золата. Чаму вельмі часта скарбы гінуць? Таму што людзі, которые іх знаходзяць, ці знаходзілі, прынамсі, ў савецкі час, просто здавалі іх на метал. Калі медны скарб на медзь, калі срэбраны, то на срэбра, ну, это сумная гісторыя. Але скарбы могуць утрымліваць сабе і ўзнагароды, і зброю, і дакументы. То бок гэта штосьці, што ты не хочаш, каб бачылі іншыя, і ты нейкі час плануеш перажыць, нейкую стрёмны час, і пасля за гэтым вернуцца. А які самы вялікі скарб знаходзілі ў Беларусі? Ці каштоўны? Тут вот вельмі складана, таму што вялікі па вазе, вялікі па значнасці, ёсць так званы менскі скарб, он знойдзены, калі не было, у 88 годзе, там 13 кілаграм срэбра. Але каштоўнасць жа не в кілаграмах срэбра. Ну, хаця уявіць сабе 13 кілаграм срэбра, это вельмі прыемна. Так, не на Нямізе? Это Валадарскага і гарадскі вал, вось тыя краі, і там былі будаўнічыя працы, і проста знайшлі скарб. Там монеты, георгіўскія крыжы, здаецца, узнагароды царскія, таму што яны былі таксама з каштоўных металаў, і талеркі, розныя прадметы побыту, нейкія падсвечнікі. Рабочыя думалі, што это нейкі снаряд. Ну, у них же стереотип, что можно знайсці ў Мінску. Ну, снаряд, конечно же. А там 13 килограмм добра. И это так само части беда, потому что хутчэй за ўсё это часы революции, приходу большевиков, хтосьці вось схаваў, зрабіў сабе депозит. Іншыя скарбы, ну вось, зноў жа, як же судзіць, по кілаграмам ці не? Вот вішчынскі скарб, это 2 килограмма срэбра, але это элітныя князькія рэчы 12-13 стагоддзя. Это упрыгожванне, это просто раскошныя рэчы, і гісторыкі спрачаюцца, каму мог належаць гэты скарб. То бок гэта чыёсьці непростага чалавека і непростага нейкага вараціла альбо гандляра. Это кагосьці з княскай дынастыі. А як трэба, што трэба рабіць з гэтымі скарбамі? Давайте так, па-першае, па законе, калі ты вось, ну, будаваў нешта, знайшоў скарб, ці трэба там несці ў міліцыю. А другое, па гістарычным нейкім такім прынцыпам і маральным прынцыпам, каб гэта захаваць, каб не на металы гэта несці. Ёсць грамадзянскі кодэкс Беларусі, па якім ты атрымліваеш там ці
50-25% трэба паглядзець, залежыць на чыёй этой зямлі знойдзена, як знойдзена, просто сам кодекс весь час мяняецца. Але я дапускаю, што это зараз не мае вялікага значэння, таму што большасць скарбаў людзі просто не здаюць. Людзі не давяраюць сваёй дзяржаве. Прайшоў час, калі піянеры знайшлі манетку і прынеслі в музей, атрымалі грамату і значок. Все, гэтага няма. Таму і большасць скарбаў, зафіксаваных у навуцы, это 70-е, 60-е, 80-е гады. З 90-х все, давер нейкі зеру да дзяржавы, ніхто нікуды нічога Так, а не што несе. рабіць? Вось знайшоў, я не ведаю, срэбра. Талерку. Напрыклад, куды яе несці? Ну, не... Паважаным гісторыкам, Сэнсу якія няма дома ведаюць... пакінуць. Добра. Не, сэнс ёсць дома пакінуць. Калі вы давяраеце свайму дому. Добра, ёсць сэнс навуковы, таму што вы занесеце ў музей, там хаця бы яго зафіксуюць. Это вельмі важна, то бок склад скарба, што гэта, як гэта, таму што вельмі каштоўна, напрыклад, антычныя скарбы, яны сведчаць пра тое, што наша гісторыя куды даўжэйшая за Кіевскую Русь. У нас гандлявалі, было эканамічнае і палітычнае жыццё яшчэ ад часоў Хрыста, фактычна, ад пачатку нашай эры. Это важна, хаця бы зафіксаваць. А чыста, калі вы знойдзеце царскія манеты, чырвонцы, ну я б не нёс, я б нікому іх не аддаваў, напрыклад. Навуковай вагі нейкай яны не маюць, а здаваць дзяржаве золата в наш час, ну, прабачце. Ну, гэта не крымінальная справа, калі знойдуць. А вы нікому не кажыце. Ну, Вось. Большасць скарбаў, ну, зноў жа, няма сэнсу апеляваць нейкай статыстыкай, колькі знойдзена скарбаў у Беларусі, колькі тысяч. Таму што яшчэ больш людзі знайшлі і нікому пра гэта не сказалі. Альбо тыя, каму яны сказалі, таксама далей не сказалі і не разнеслі эту інфармацыю, і людзі пакінулі гэта сабе, і яно неяк разышлося. То бок две парады. Ці ціха робіце пад сваю адказнасць, сваю адказнасць. калі робіце, нікому не кажаце, але лепш не рабіць. А не, я ўжо забыла. Грошы любяць цішыню. Так. Усё пад сваю адказнасць. Гэта легенда такая сівая, скарб Наполеона. Карета, золата, березіна. Ведаеце, ёсць такая ж легенда, калісьці на старой управе БНФ у Менску быў сейф, ад якога ні ў кого не было ключоў, і была легенда, што там золата пазніка. Он з'ехаў, забраў з сабой ключ, і калісьці вернецца, яго адкрые. Сейф быў цяжкі, падняць яго было цяжка, адкрыць немагчыма, і таму вось легенда. З кареткай Наполеона, я думаю, такая ж самая гісторыя. Людзям хочацца верыць, што вось нейкія небажыцелі, Наполеон, Кацярына, они штосьці дзесьці схавалі, заклалі, і ледзьве не ў кожным шляхецкім маёнтку была легенда, што Наполеон тут спыняўся, а пра кожнае возера была легенда, што вось тут ён затапіў. Вот дакладна, не там за 3 версты, а вот тут менавіта. Ну, таму гэта хутчэй казачкі, навошта Наполеону штосьці тут пакідаць. Ну, добра, гэта я б легенда. сур'ёзна да гэтага не ставіўся. А сапраўдныя скарбы ёсць, Ну, о такія, которых якія ведаюць, што яны існуюць, але не ведаюць дакладна дзе. Ёсць легенда пра гэтых залатых апосталаў радзівілаў. Але, зноў жа, гэта хутчэй побытавыя размовы людзей, которым хочацца верыць, што ну, вось памёр чалавек, у кого былі грошы. І ці ён тут быў і сышоў, ну ён жа меўся нешта пакінуць. Ну як так? То бок у людзей не ўкладалася ў галаве, што тыя ж радзівілы, напрыклад, мелі маёмасць у Берліне, у Варшаве. Яны маглі ўкладацца там, у банкі. То бок там, дзе была стабільная бізнес-серадовішча, яны маглі інвеставаць. То бок наяўнасць они не трымалі. Але ну Так, цікава не трэба шукаць. это закапываць. Цікава Што шукаць. такое залатыя анёлы? Апостолы. Апосталы. Ну, маўляў, што нехта з радзівілаў адліў золата гэтых апосталаў, і яны былі ў нясвіжы, і дзесьці там схаваны, і, здаецца, Бэтэнава знімала пра гэта фільм. Ай, прыгожа Давайте, легенда. як гэта, адукацыя моя не вельмі шырокая, давайте крыж Ефрасіні Полацкай. Скарб ці нешта, што не знайшлі, яно дзесьці схавана. Это каштоўнасць, это наш такі умоўны святы грааль беларускі, але ну, Тарасаў, здаецца, яго шукаў іншыя даследчыкі. Большасць слядоў ведуць у Расію, таму што, здаецца, з таго, што я ведаю, апошні яго след, это быў 41 год, падчас эвакуацыі, перад наступам немцаў. Ён лежаў кагосьці в сейфе, і это все просто вывезлі. Таму што 41 год, паніка, бегства, і савецкая ўлада вывозіла дакументы, архівы, каштоўнасці.
сябе і свае сем'і, а не вывозіла, не эвакуявала людзей, і просто крыш ты трапіў просто як матэрыяльная каштоўнасць, як нешта зробленае з золата, і оно туды кудысьці в Расію. А што можа быць у зямлі яшчэ такога вельмі каштоўнага? Мабыць, пра штосьці ёсць не міфы і легенды, а мабыць, ёсць вось нейкія гістарычныя нататкі, што дакладна Радзівіл напісаў дзесьці там, што вось такога-то ліпеня я зарыў. Натхненне нейкае, каб людзі пачалі рыць ужо з душой. Зараз травеньскія выходныя, трэба рыць з нейкай мэтаю. Да, чорныя капальнікі Беларусі, я думаю, таксама скарыстаюцца і выйдуць на сезон. Слухайце, большасць скарбаў і з таго, што рэальна знайсці, это все ж такі побытавыя рэчы. Калі вы бачыце на старой мапе, што стаяла карчма, то стаяў нейкі двор, просто варта пахадзіць пашукаць. Таму што раней не было ж металашукальніка, а в эпоху металашукальніка все стало прасцей. Чалавек нешта каштоўнае хаваў, як правіла, не вельмі далёка, ён не ішоў далёка, ён захоўваў сябе на падворку. Як у мяне прабабуля падчас вайны, яна закапала нейкія каштоўнасці проста ў двары свайго дома, дзе яна жыла там у Бабруйску падчас нямецкай акупацыі. Нет, яна это пасля адкапала. Добра, яшчэ канспіралогіі. Кажуць, я чуў дзесьці, што вось у працэсе пошука скарбаў удзельнічае КДБ у Беларусі. Ці гэта так, ці як гэта адбываецца? Насамрэч, КДБшнікі сочаць за тым, каб хтосьці нешта там не зрабіў, не таго, не тое. Я думаю, што у КГБ ёсць больш сур'ёзныя справы і крыніцы ўзбагачэння, чым пошук скарбаў. Ну, мне здаецца, это рамантызаваная версія, як у фільмах пра Індыяну Джонса. Хто шукае каштоўнасці? Ну, нацысты, само сабой. То есть маюць быць нейкія дрэнныя хлопцы, якія шукаюць нейкія каштоўныя рэчы. А з таго, што я ведаю, ну, в КДБ шмат людзей цікавяцца гісторыяй і шмат людзей калекцыянуюць. Манеты, узнагароды, прадметы халоднай зброі, прынамсі раней так было, можа быць, старое пакаленне КДБшнікаў, яны цікавіліся сапраўды такімі антыкварнымі рэчамі. І часам, з таго, што я чуў, ну, зноў жа, это легенда ці не, былі выпадкі злоўжывання, напрыклад, ну, это уже не КДБ, это міліцыя. Падчас обшуку чалавек нешта знаходзіць і кажа... І калекцыянуе. Да, і калекцыянуе. І оно ідзе в колекцию. Вельмі і для некаторых людзей это было, ну, сапраўды... Это не толькі Беларусь, это постсоветская простора, это было просто сродкам пополнения коллекции. Ты берешь человека и его пополняешь себе. Обшук, ідзе обшук, ты нешта убачыў, і оно тебе спадабалася. Але вяртаючыся да КДБ, я вось так подумала, але ж у іх ёсць нейкія архівы і дакументы, да якіх у там нават гісторыкаў ці простых людзей няма дасяжнасці, і то бок яны б маглі, мабыць, нешта там чытаць нейкія дакументы, разумець, што дзесьці там, дзе... Як вы казалі, тут стаяла карчма. Бок у іх ёсць гэтая нейкая крыніца, адкуль даведацца. Ну, вось гэтая сакрэтнасць, я думаю, што она захоўвалася хутчэй у савецкім КДБ. У них был доступ да старых мапаў, умоўна кажучы, яны маглі паглядзець, што дзе знаходзілася, і зараз этой мапы ёсць в інтэрнэце. Этой мапы яшчэ, даруйце, у нулевыя гады можна было купіць на дыску. Дыск, а на ім запісаная пэўная колькасць мапаў па рэгіёнаў, вельмі дакладных, і ты можаш паглядзець, дзе стаяў млын, дзе стаяла карчма, і пайсці з металашукальнікам і нешта знайсці. Таму зараз, ну, такой вот сакрэтнасці, каб КДБ нешта шукала, я не бачу сэнса. То бок это не тая справа, этим займаюцца зараз тыя людзі, у каго ёсць час, машына і сам прибор для пошука. А ліцэнзія для гэтага некая... Ну, я магу выйсці адна на вуліцу і з металашукальнікам? В Беларусі парадаксальнае заканадаўства, оно фактычна, ну, юрыдычна забаронена, а фактычна ніводзін вучастковы не будзе вамі займацца, калі у вас убачыць у полі з металашукальнікам, таму што яму больш паперак это афармляць, а ты ему будзеш загаварваць зубы, што ты згубіў тут ключы, і это все зацягнецца на 2 дні, гэтыя разгаворы, і нікому это... Гэта ў полі, а калі каля Валадарскага хадзіць з металашукальнікам? Каля Валадарскага, я думаю, до вас падыдзе наряд і праверыць телефон. А я так разумею, што у Беларусі у такіх месцах, як, напрыклад, там Нясвіжскі замак, Пуслоўскіх, Косаўскі, усё гэта, там уже перакапана, абкапана ўсё, і знайсці там ужо нічога немагчыма. Вы зразумееце, на тэрыторыі Нясвіжа, які сэнс Радзівілам ці камусьці там нешта закопваць? То бок няма сэнсу. Мабыць, не Радзівіл. Мабыць, хтосьці са двара Радзівіла там. Ну, яно перекопано таксама. Куды больш шансаў дзесьці на перыферыі нешта знайсці там, дзе яшчэ не копана, альбо просто
праверыць вясковую хату, дзе жылі вашы бабулі прабабулі, Ага. раптам там на паддашку в сухім месцы ёсць тайнічок, і там ляжыць які-небудзь корцік, дакументы. Так. І, магчыма, гэтыя рэчы будуць куды больш каштоўнымі, чым скарбы Радзівілу, таму што это будуць сямейныя рэліквіі, у рэшце рэшт. А людзі сапраўды вельмі часта на паддашах альбо на тэрыторыі свайго двара закопвалі не абавязкова грошы, а тыя рэчы, праз якія яны маглі мець праблемы. Калі у іх там хтосьці служыў у польскай арміі ці ў царскай арміі, там могуць быць і ўзнагароды, і фотаздымкі, і нейкія там памяткі, нейкія жэтоны гэтага чалавека. І для вас, калі вы это знойдзеце, это будзе сапраўды сямейны скарб. Аднойчы у адной бабулі ў вёсцы пад дахам я знайшоў, ведаеце што? Партрэт Леніна. Ну, сапраўдны каштоўны. Скручаны маслам Ён жыве партрэт, проста, да. вялікі партрэт Леніна. І яна мне аддала яго, Даўно падарыла. жыве. Шчодры А чалавек. я потым майму іспанскаму сябру падарыў. Вельмі ганаруся табой. Дзякуй вялікі, Алеш, што Дзякуй вам. распавялі нам пра сапраўдныя скарбы. То бок, бульбу не саджаем, шукаем скарбы. Калі знойдзеце, пішыце ў каментарах, але не пішыце месца.